Кожны этап патрабуе максімальнай адказнасці. Закладваецца фундамент будучага ураджаю. 70 тысяч гектараў у Гомельскай вобласці адведзена пад азімы рапс. Культура перспектыўная і высокарэнтабельная, але з ёй трэба ўмець працаваць. Расліна адчувальна да шкоднікаў і патрабавальна да сілкавання і кліматычных умоваў. Што да тэхнікі, з году ў год яе магчымасці ўдасканальваюцца. Техника белорусская. Есть система автопилот. Больше времени, да, у меня уделяется именно наблюдению. И уже не отвлекаюсь сильно на маршрут. Посевы идут ровные. То есть сокращают время на маневры. То есть только надо развернуться. А остальное все, оно доруливается. У гэтым сезоне прадпрыемства рэчыца «Аграхімсервіс» павялічыла рапсавыя палі ўдвая. Вопыт мінулых гадоў паказаў, ва ўмовах рызыкоўнага земляробства, але пры правільным доглядзе культура дае вынік. Галоўнае выконваць тэхналогію. Кандыцыйнае насенне забяспечвае выдатную усходжасць і добры ўраджай. Яго хапае на ўласныя патрэбы і на продаж. Зерновые культуры, они востребованы в течение года реализуются. Рапс, он востребован с момента уборки. Его забирают с удовольствием. Все КХП, спиртзаводы, все забирают. И практически в тот же день или на следующий день идет расчет. Как приступили к уборке рапса, мы ежедневно отгружали по 4-5 машин. Это порядка 60 тонн, 70 тонн в сутки. Пасля азімага рапсу ў падрыхтаваную зямлю лягуць азімая пшаніца, трыцікалі, ячмень, жыта. Але перш насенны матэрыял пройдзе некалькі падрыхтоўчых этапаў. Здароўе раслін, іх здольнасць да зімоўкі, агульная ўраджайнасць азімых закладваюцца на старце восеньскай пасяўной.